Як зрабіць сайт даступным для невідушчых людзей? Сайт, які даступны для невідушчых людзей, гэта сайт, змесціва якога можа быць прачытана невідушчаму чалавеку спецыялізаванай праграмай, скрынрыдарам. Асноўны дакумент па вэб-даступнасці – гэта кіраўніцтва па забеспячэнні даступнасці вэб-кантэнту, распрацаванае кансорцыумам сусветнага павуціння W3C. Невідушчаму чалавеку зручна ўзаемадзейнічаць з сайтам, на якім простая навігацыя і прадуманая структура размяшчэння інфармацыі, блокі інфармацыі вылучаюцца загалоўкамі і арыя-разметкай, у выяў і элементаў кіравання ёсць тэкставае апісанне, даступная навігацыя толькі з дапамогай клавіятуры. Невідушчаму чалавеку складана ўзаемадзейнічаць з сайтам, на якім выкарыстоўваецца графічная капча, уключана аўтаматычнае прайграванне аўдыа ці відэафайлаў. Чытанне блакуецца ўсплывальнымі вокнамі, адбываюцца адвольныя перазагрузкі змесціва. Павялічваючы даступнасць сайта, вы праводзіце яго тэхнічную аптымізацыю. Сайт працуе больш стабільна, пошукавыя сістэмы адлюстроўваюць яго на больш высокіх пазіцыях, павялічваецца колькасць наведванняў, у тым ліку людзьмі з інваліднасцю па зроку. Калі вы робіце сайт даступным для невідушчых людзей, вы робіце больш якасны сайт для ўсіх.